Ну шоу, здорово, бандиты. Каратей, что у нас здарилося? Что у нас здарилося? Все поломалося. Здорово, шмеги, ёпта. Эй, у тебя, наверное, напевно, отвалились все твои... это самые... Как их называется? Стрим-страйки. Но... Нет. Ты поспел заскочить у апошний вагон? Ці зляцелі. Я так і не зрозумів. Я зайшов, поглядів, то і стрим на 5 хвилин. Ах ти хитра срака. А чому у мене тут світло? Алло. Дал світла, дал каптюра. Ну-ка, нахрен. Карацей, чым же нюанс? Гэты стрым адначасова ідзе ў YouTube. Так што паглядзім. У мяне тут усё перарабілася. На жаль, шмат якія я ж усё паперарабіў. Паглядзім. Ці будзе ўсё працаваць. А я ж, напэўна, не буду бачыць цяпер, хто колькі рудзінак закідвае. Прям тут. Марыгана, вітаю. А дзе ідзе? На канале няма. Так есть адмысловы канал, называется Руди стрымы, там 600 подписчиков. Ну не на основну ж я буду стрымы пуляць. Ну, я ж не дурны зусім. Зараз я там выпулю у Telegram гэты самы. Так. Які Ancestors Legacy? Ёкарный бабай. Стоять, я сказал. Maybe later, кажа. Ну что ты за... Андрей. О, сапраўды ідзе. А я-то я что кажу? Зараз, пачакайце, я ўсё зараблю. Мяне чамусьці я забыў дадаць. Бляха. Вельмі незручна цяпер. Гэта ўсё нешта трэба з гэтым рабіць. Таму што раней стрым як бы быў завязаны на OBS Twitch. І я прямо OBS бачыў усю інфу пра стрым. А зараз у мяне ўся інфа пра стрым. На жаль, можа мне толькі што запускаць стрым асобна на тэлефоне ставіць. Потому что чаты-то я выпусціў, яны у мяне нават аб'ядноўваюцца. Ну, я бачу два чаты. YouTube. Не будзе скам-машыны, будзе скам-машына. Все будзе збірацца. Я просто не бачу. Мне трэба заходзіць асобна на старонку Твіча і там глядзець, колькі хто закінуў і на што. Ну, не суперзручна. Карацей, будуць дробязі не суперзручныя. Нешта з гэтым трэба будзе неяк аўтаматызаваць гэтыя працэсы. Але нешта это самае. На YouTube пишут, что ваш битрейт 2500 ниже рекомендованный у 6800. Алло! 6800, YouTube. Ты ведаешь, как выглядает 6800 битрейт? Нават Twitch кажа, что 6 это самое с головой. Так, что я хотел? Я хотел изменить. Треба мне знайсці инфу, где Oxygen not included. Нешта статыстыка не обновляется на сайте на гэтым. Карацей, это з дапамогай сервиса. Яно як бы, в принципе, ўсё просто, але ну, вось некая выборы-дурыбары нейкія. Тутэйшы, 15 стрим-страйк. Віншую тебе з гэтым. А, ты писал, что ўжо у тебе все нормально, так? А я учора на Instagram подписался, ты пытаешь? Ці этот отказ? Аглик, вітаю. Я буду бачыць на што, потому что у мяне ў каментарях піша там 3-2, так что в принципе я буду разумець хотя бы на што галасавалі, а колькі гэта уже, конечно, пытанне іншае. Так, трэба змяніць. Oxygen not included. Чулі про такое? Так, есть выбор якости. Ну, калі што, я зноў-таки нічого не рабіў. Можа быць, гэта праз тое, што рэстрым ідзе, можа яно неяк так прасцей, лепш ідзе.
На Ютубе я один гляджу. Ну, а що робити? Не все одразу. Сустракаю ДР з Руді. О, уже 2. Keeper of Nature. У меня только ники будут так показываться. Про собачку. Так что я бачу не фей, а Mercurial фей. И бачу Keeper of Nature. И я не виду, кто ховается под этим ником. Так, Зден, до речі. Щастя, здоров'я, поспіху і добробиту. Так, Oxygen not included, но Oxygen not included. Ну, на Ютубі все так. Ну, ось я так і працюю. Добре. Що я можу сказати, ребята? Чому у мене знов ніби автоматично мой фейс засвятляється і освятляється? Можна мені відключити автоматичне керування світлом? Витримка це, напевно. Єп! Єпте, а хто це зробив? Клас! А я коли автоматично поставлю, ну я ще світлий зробився. Як це? Мінус 4 просто, воно нормально. А, компенсація. Низкое освітлення. Ось так. Примянить. О. Не, ну на ютубе... Так, на ютубе не будет рудинок. Туди не за рудинками будут приходить люди. Ну що, надійшов час топить за Witchfire. Гомзик, я то саме, могу не убачить. Гомзик подкинув 5. Ля, ти шо, багатий? Гомзик, откуда тебе стільки? Признавайся. Так, под ним ховайся я, опершиню на твоїм стрімі. Ну окей. Тоді віншую, запрошую сердечно на нашу тусовку. Так, я вчора на хуторі поглядів про котел. Є питання, брикети з пресованих опілок не пробував. Так говно. Так, ну, в сенсі, типу, просто підпалити прикольно, а топити, ну, палити хату, кольки їх треба. Це буде коштувати дорожей, чим дровами рази у шмат разов. Так, Гомзик, аж накидав, так накидав. Ні, ти можеш мені не писати, я бачу. В сенсі, я можу зайти на Twitch і поглядіти. Я просто сьогодні, ти спознився, сьогодні одночасово веду на YouTube і на Twitch трансляцию, так что там, кто на ютубе, так само видите, что вы глядите одразу и Twitch. И я веду про сервис, тому у меня некоторые функции, то, что были ранее, яны сегодня няхай скам машины выберы мою 5. Ха-ха, це клан. Witchfire, здається, неблагая. Яна, здається, сапраўды неблагая, але ранний доступ. Холера, каб яго там обдерла, это ранний доступ. Так, ну что, здаецца, я нешта ўсё наладзіў. Дзіўна працуе статыстыка. Ну добра, давайте будем спрабаваць глядзець. Не, сонныя крафты ў прыгожых тэкстурах, ну і тып квесцікі. Ці мой блытаю. Сумны крафт у прыгожых тэкстурах. Ты, напэўна, блытаеш Witchfire з чымсь. Witchfire это магутны, это самы, экшон там нейкі. Ну, там крафт, это, напэўна, апошняк, якщо дададуць у гэту гульню. Офігенны роуглайт, Руді сподобався Returnal, так, RPG-шутер. Это нешта кшталту. Ну вось, поглядзім, калі пераможа. Нешта галасуюць. Так, звярніце увагу, галасуем за струмение. Значится, што я вырашыў, што гульня, якую мы гуляем, яна мала што не губляе. Усе пункты яна атрымлівае. Усё ж таки я вырашыў не параўнанне з другім месцам, а параўнанне з 3 месцам. Так будзе, напэўна, крыху больш справядліва. Типу, гэта дае больш шанец для гульні на другім месцы перамагчы. Ось. Але я гляджу, што ўсё роўна хутчэй за ўсё пакуль што перамагае Witchfire. І такога моцнага сюжэта. Можа сюжэт завязуць дык можа сюжэт завязаць потым. Это такая гісторыя. Так, добра, давайте галасуйце, галасавайце, голымі савайце, а я пайшоў што рабіць? Правильно. А я гэта ўсё наладзіць, я не ведаю. Чаму я не магу
окно браузера маленечкае зрабіць яшчэ менш. Вось яно у мяне на моніторы памяншаецца і ўсё, яно упіраецца, і я не магу нічого зрабіць з ім. Калі так. Халера на яго. Не пахне там... Да я зразумею, что там не пахне сюжетом. А не было ж на мінулым стрыме -1. Дык Oxygen. Мы гуляемся не ў Oxygen, а калі гульня перамагае, самая слабая вылятае. І вылетеў мыш. Так, добра, давайте, ну что, будем працягваць. Нагадваю, што у мяне там ёсць нейкі лагер. Я уже нічого не памятаю, што там рабіць. Я памятаю, што там толькі Oxygen увесь час нешта трэба некуды выганяць. Ох, ёкарны бабай. Бліскучка. Рыгана заб'е нас. Чаго, а што вы нарабілі? А, за мыша? Ну, яна бачыла, яна была сведкам той гісторыі. Чарговая змена правіла, аўтарытарны стрымлер зноў за сваё. Я наладжваю і аптымізую, каб прыйсці да ідэальнай формулы. Ой, бля, зноў тут усім разбірацца. Давайте будем разбірацца, што рабіць. Давай, хто ты? Госмен, Мары і Міма. А, яны спяць, так? І пакуль яны спяць, мы нічого не будем рабіць. Мы пагаворы, паляпаем, пасядзім. Так, а зараз што ўключана? А, это пауза была націснута. Паладін таксама паспеў заскочыць. Рус кракадзіламі, вітаю. Так, калі што, нагадую, зараз ідзе... Я спрабую пробныя стрымы адначасова Twitch, YouTube. Яшчэ раз здароў, так. Паладін. Там можна ж паглядзець запіси. Я яго і паглядзеў. Які сервіс? Я самы першы з... Як ён? З стрим V. Не рестрим, а стрим V, здаецца, называецца. Даволі зручна там усё. Правда, з заплатай там нейкі прыкол. Карацей, прыкол з заплатай. Я намагаюся аплаціць. Яны чамусьці з Беларусі падцягваюць толькі Pioneer, хаця гэта, мне здаецца, это расійская шарага. Падцягваюць Pioneer, яна ніяк. Ты просто абіраеш Беларусь, тыпу, хоць картку якую прывязаць, да хоць вашу эту міраўскую картку, ні хрена. Я тады, ну, Pioneer абіраю, Pioneer, яна такая, ні хрена, мы не працуем з ім. Я такі, так які ў мяне ўвогуле тады не застаецца ніякіх варыянтаў. Я напісаў у тэхпатрымку, яны нешта хімічылі і выдалі мне балы, за якія я атрымаў эту падпіску месячную. Я кажу, так, а далей мне як працягваць? Кажу, я ж нічога так і не плаціў, атрымаў $8 падпіску. Ну, типу, не плаціў і ніякіх даных не ўводзіў, ні картак, нічога. Яны кажуць, ну, у нас тут зараз толькі Pioneer, а, типу, праз месяц ужо будуць іншыя варыянты. Я такі, ну, добра. Pioneer Амерыка. Я ведаю, що Америка, але ж яна, ну, у некаторых месцах праходзіць, і у іх яна пазначаецца. То бок я абіраю Беларусь, і там адзінае, што можна абраць, гэта Pioneer. Я такі, ну, окей, націскаю. Так, Pioneer США. Так, я ведаю, ребята, ведаю. Америка. Гэта я разумею. Просто сам дзіўны факт, што там ніякіх іншых варыянтаў, ні ўводу карткі, нічога. Яны мне просто, па сутнасці, яны мне выдалі месячны, там, гэты самы просты пакет на ўсе стрымы. Я такі, ну, добра. Далей, я такі, ну, добра, я пайшоў стрыміць. Кажу, ну, праз месяц прыйду да вас зноў, я не ведаю. Ну, працуеш, нешта ж, вось, працуе, нешта і на YouTube, і на Twitch разыходзіцца. Ну, каб цябе не згубіць, кліента арыентаванасць. Вось, малайцы яны, правильно. Яны ўбачылі, што я сур'ёзны чалавек. Такі, ну, бачыць, не, ну, гэта не лох, 100%. Не лох, на табе ты самую. $8 пакет. Добра, пакет з пакетамі, это ўсё класна. А што мы робім? Хто-небудзь памятае якую-то гульню гуляць увогуле? Там гэты чэл бегае, вырабляе электрычнасць. Гэты... Ён какаць хацеў? Ці ён пакакаў?
О, як ж цяжка зноў уключацца ў тое, што тут адбываецца. Бульба, здароў. Так, Андрей, здароў. Што ты там на 3 закінуў? На Анкестер Легасі. Да тебе вышэй падыму, напэўна. Куды-небудзь сюды. Ну так, белы фон, блин, так нічого не было. Празрысты фон, нічого не бачна, асабліва на гэтых светлых гульнях. Так, дык што рабіць-то? Куды націскаць-то? Я нешта зусім ужо. Я памятаю, што мы тут нешта рабілі. А што мы рабілі? Тэмпературная схема. О-о-о! Ну, типу, нормально ім. Электрычнасць. Ну, вось, оксіджен. Так. Напишу яшчэ раз. Ну-ка. Можа змяніць правілы на 2-3 стрымы ў одну гульню, каб не скакаць у кантэкстах. Не. Мне не падабаецца эта ідэя. Таму што я ў першую чаргу хачу, каб мы гулялі у тое, што я прапановую, а не ўсё, што перамагае, ну, як бы мне падабаецца, канешне, гэта не зусім правильно, типу, я ж кліентаарыентаванасць павінна быць на вас. Але не. Ты маеш на увазе, типу, што адна гульня перамагае, мы 3 дні ў яе гуляем? Ну, такое сабе, калі шчыра. Думаў, і не. Рабі новую гульню. У такіх гульнях бессэнсова ўключацца праз доўгі адпачынак. Так, тут як бы... Не, ну якую новую? Не буду ще ад пачатку пачынаць. Я і так там крыху разбіраўся, што тут рабіць. Так, у нас ёсць электрычнасць. Окей. О, гэта вырабляе электрычнасць. Гэта стаіць, нічого не робіць. Там неяк можна было здабываць. Типу, трэба пазначыць капаць і, напэўна, правай. Вот это они не могут достать, потому что тут нема некой лестницы, правильно? Недостатково працоўки кислорода, не побудованы умывальники. Обалдеть. Можете мне віншаваць, мне сегодня 34. Віншуем. Ты амаль что такие же старые, как и мы. Малайчина. Тут дяды собрались, но... Собачий пояс купив. І это самый диван, який награється. Так, ми гулять будемо, чи ми будемо нічого не робити? Давайте, все, я включаюся. Тому що сяджу, гляжу просто, що відбувається. Значить, так. Значить, це є табзіч. У нас є електричність, у нас їх хапає. Яны всі 3 безпрацоўныя. Вода у нас, здається, есть. Що там? Не, мне прошанцевало, выглядае як подлеток. Это пакуль что. Ці гэта табе здаецца. Я сёння бачыў недзе ў трэсце, дзе там таксама нейкі дзед скінуў. Ну, не дзед, мужик такі прапілі, кажа, мне вось 36, я выглядаю на 36. Хацеў написаць, дядя. Хаця гэта можа байціў. Таму што, ну, ён ні хрена-то на 36 не выглядаў. Так. Значит, вуголь. Это... Давай просто выговорим все, что побольше, каб яны могли ходить, побудовать лестницы. Давай, копайте. Нет, тут копать не будем. Давайте уключаем. Просто я кажу, я не могу уключиться у гульню. Я нешта, ну, тут так усё шмат, я такий йогарный бабая. Можна, ну, як-нибудь простей. У моменте. Тому що вчора 4 гадзіны ў факторыя гуляў, там же ж ужо ўсё больш-менш зразумела, там ужо чых-пых, носішся, робіш, а тут такі пасля гэтага ўключаешся, куды, які кісларод, якія сральнікі, што адбываецца? Так, ёсць кісларод у нас. Значит, можем покопать. Правильно? Самое тяжкое рабіць добрую воду. Может, это все правильно, это все может быть. Ну, усё, больше за яе не голосуем. Дед даныўся. Так, давайте копать. Чекайте, як копать? Я забыл копать як. Идите копайте. Идите что-нибудь робите. Гультаи. Но...
А мы будем что-нибудь... А, уже вечер, так? Я уже все, уже спать идуть. Я, карацей, целый день пролайдачили. Пакуль што ўсім нагадую, што каб нагадую, просто паведамляю, што гэта першы пробны стрым адначасова Twitch, YouTube. Спасылка на YouTube ёсць у Telegram і у Twitter. Я таму што у Твічы я там нідзе не дадаваў. Целый день джаз-чатинг, чисто бабабунили. Агитирую за пак с гісторыі, там на один стрим, во. Я думаю, что ты кепска попал с пак с гісторыі, тому что на Witchfire там моцное лобби. Там дочакаліся. Это самые. Дед, який Твиттер? X. Дед, это вы молодые. Я вунь дагэтуль вулком кажу. У мяне ніякіх А1 не існуе. Так что все. Да загасим Witchfire, калі трэба. Та ты шо, глядзі на іх. Такие уже вы, ты гасіловые. Ніхто не называе Тьютер Х. Мне дагэтуль сорамна пры жонцы. Яна можа думае, что это порнуха нейкая. Думаю, ему что не хапае, что он дурны, ты порнухи ты глядзіць яшчэ психічны. Калі там у телефоне вось гэта X вялікая на ўвесь экран. Шапайце Witchfire, кажа, адымае рудзінкі з кэфам ці без кэфу. Адымае? А я не памятаю. Падаецца, з кэфам ужо аддымае. Які паянер? Што? І Коба? Что гэта такое, Андрей? Ты пра што? Галоўнае, яе да 17 жніўня пратрымаць, а там я ў отпуск іду. Трымай. Успамінай. Калі з кэфам, то загасім ізі. Я не... Это трэба ралів. Здаецца, што ён рабіў коэфіцыент. Здаецца, з коэфіцыентам зараз ужо адымаецца. Можем праверыць. Хто будзе правяраць? Пайшлі гасіць. Я. Я пропусціў. А що пытае, як гэта працуе? Пропусціў я пытанне. Что тут донаціць, каб галасаваць? Не донаціць, трэба рудзінкі збіраць. Это не грошы. І Коба, гэта тое, што зараз стала паянір Амерыка. Не дзяд... Якое Коба? Дагэтуль паянір. Ёпкраны бабай. Ты шо такое кажешь? Паяниры называются. X-КФ, X1,5 КФ. Все добро. Так, мы тут все, значит, выкопали. А навошта мы все выкопали? Бо можем. Правильно? Можем. Давайте какую-нибудь поставим, побудуем теперь. Мост газовой трубы. Не хочу мост газовой трубы. А як пляцоўку выбудаваць, каб па ёй хадзіць можна было? Ось гэту, як я яе пабудаваў? Разбурыць прыярытэт. Это вось гэта, напэўна, так? Можна вось... Так, зарабіць. І вось гэта трэба прыбраць, таму што мы туды не зможам... Такая, хто паскудзіць у святы дзень? База блок. Во. Ён што пераскочыць? Не? Калі яму трэба будзе праз дзірку. База блок. То вось гэта база. Все, база. Все. Можа. Все добра. Цудоўна. Давайте тады вось гэта. Капай! Падоксі будзьце ратам. Такія гульні для чыла, таму калі ты пачнеш новую гульню, будзе лепш, бо канца ўсё роўна няма. Да, уже будзем гуляць далей уже, што рабіць. Вы просто малады не ведаеце аб гэтым. Першапачаткова это была Кобо з Бядзіза, а потым пакрысе стала паянерам. З Бяліза. З Беліза? Ёпта. Окей. Карацей, значит так, мы занадта маладыя для гэтага. Так. Значит, мы нешта накопали. Что у нас, с чем давайте будем разбираться по крысе.
Мэта для даследавання трэба. Во, гэта ўжо нешта больш-менш. Ежа. Можна есть тэрарыум з водарасцямі. Не, як я правильно забыў. Багавінне. Во. З багавіння. Ну-ка, давай. База. Не хочу агранамію. Ну нахрен. Агранамію вашу. Самі копайтеся. Развіццё колоній. Кулер для воды. І майстэрня. Пагналі. Давай. А ён будзе вывучаць? А, там же чэпзік трэба, так? Всё, я пайшоў. А, ну окей. Мары стаіць адна. Гультаіна. Гультаіна. Што па кіслародах? Нейкія планы ёсць? Што можна зрабіць, каб лепей было? Тыпу, вось гэты кісларод трэба здабыць? Знакамітая платежная сістэма, які не даюць карыстацца грошамі без ведання лору. Самыя знакамітыя. Так. Дык гэта трэба даставаць? А, гэта што такое? Там нейкія базы. Плануецца спадарства глядзець чэмпіянат па футбіку вядома. З улікам, што яно пачынаецца о 10 гадзіне вечара, я, канешне, у нейкім раздраі ад гэтага. Я расчараваны. Козлы майонезавыя, вось што я магу ім сказаць. Один матч паглядзець можна. 5 ранка, ну дзякуй, буду я о 5 раніцы уставаць. Ну і вось, прыйдзецца глядзець, напэўна, матчы максімум 2, тыпу 10 і... А ў 12 ёсць? Ну, напэўна ж ёсць у 12. А можа не, там павінна быць розніца. 10, напэўна, ў гадзіну. Я сцэнарый пишу, мне некогда. Давай, ты грант яшчэ не атрымаў. Сцэнарый ён піша. Так, а тут што? Таксама кісларод? О, можам вось гэта здабыць, правильно? Для гэтага нам што трэба? Лесвіца. Давайте пабудуем лесвіцу. Вось так, ён ж павінен усё прабіць, правильно? Некая. Не трэба саромецца, хай капаюць усё. Дык а што ж усё капаць? Вож здароў. Бачыш, нас цяпер і там, і тут паказваюць. Цяпер і ў ютубах у гэтых вашых. Ну шо, будешь ты лезть наверх, ці не, тётка? Нам бы якую-небудзь сістэму перапрацоўкі вуглекіслых газаў. Что это такое? Во ж, так што мы вырашылі? Кішкавік будзем цяпер казаць? Саракавік, кішкавік, красавік. Месяцы новые, белорусские. Ну-ка. Вядома, правильно. Я чакаю, каб у наступных гэх ты закінуў усе гэтыя словы. Грант 15-11 чэрвеня дадуць адказ, і каб не з'ехаць з глузду, пішы другі сцэнарый. Все правильно, пішы. Саракавік годны. Я лічу, гэта любы месяц, у якім нейка срака. Саракавік. Нешта у працоўнікоў твар нездавольны. Ну накажы кагонь за недахоп радасці. А можна так рабіць? Навігацыю перасунуць. Біо. А можа пад сраку даць? Выцерці каго? О, я адразу зашчаслівілася. Это ад чаго? Таму што кісларод здабылі? Ці што гэта? А синенькое это что такое? А, подыходит для дыхания. Окей. Так, погнали. Слезгавік, калі слизка. Так, шляхавік месяц, калі Руді засыпае дорогу до хутора битой керамикой. Туш, чух, пух, вообще. Поветрань зараз. Не бла, поветрань. Пойдзе. А касавік, калі... Касавік гэта ўвогуле сезон. Не лето, а касавік. Есть весна... Касна
і восень. Ну, а що, паветра зараз добрае. Хрен ведае, у меня там трусы по дворы лётаюць толькі ад этого паветра. Тапавік, калі топіць... Не, тапавік это класны месяц, типу топовы. У Руді 3 месяцы. Косавік, капавік і расчышчавік. Ха-ха, не дай бог. Расчышчавік это уся зіма. Так, добра, давайте у нас тут з'езжаеш, ці што праблема? Хай ідуць жаруць гэтыя батончыкі з гразі з нейкай. Ой. Так, нам, значится, што у нас? Недастатковая выпрацоўка... Чаму недастатковая? У нас один. А колькі ён вырабляе? А як зразумець, колькі ён вырабляе? Дыфузер. Ціск. Што адбываецца? Вакавік, месяц вакацый. А вакцынацыі месяц калі? Кісларод дыфузер. Дык а ў мяне ёсць эти ресурсы? Во, калі ласка, пішчавік ёсць. Харчавік. Таксама. Прышчэпавік. Во, нормально. Прышчэпавік. Саплявік, калі ўсе хварэюць. Нормально. Там недзе ёсць статыстыка па базе, колькі зрабіў кіслароду, колькі яны надыхалі, але не памятаю дзе. О, ну я зараз знайду. Схема дэкору, як вам? Вентыляцыя. Увогуле не... Ой, бля, там нейкія ж трубы для вентыляцыі, я нешта, я памятаю, рабіў. Во, яна ж нешта перарабляе, так? А, во-во-во-во, што это набірае? А што яна толькі што шпынькала? Яна перакідвае кіслэрац адтуль-сюдуль. Але нам такое не трэба. А ёсць перараблялкі. Майстэрня, даследаванне... Кулер для воды. Место для сбору дубликантов подчас... А, так это дубликанты? Это, типа, не люди? Ну, у широком сенсе. Это повеличивает моральный дух. Шас! Не хапало мне вам еще про ваш моральный дух тут переживать. Так, давайте, где ты... Пераўтваральнік мікробны. Это ён? Во. Няма энергії. Зараз будзе энергія. Так а хто робіць есці хто? Гразь. Ну, вода. А колькі ў мяне іх? 16. Так мне здаецца іх досыць, не? Давайте один поставлю, хай робіць. Навакцынаваліся ўжо, хопіць ужо. На 3 павінна хапаць аднаго дыфузора. Ёсць перараблялка вуглекіслага газу. Вось мне такая трэба. Мне прям я ўсё тут у іх уторкаю у гэтай перараблялкі. Это трэба вывучаць? Даследаванні рабіць? Это нешта з газамі павінна быць. Каманда газы. Так, это нейкія вентилі. Колькость. Ручный шлюз. Сама ты ручный шлюз. Офигеть, тут, конечно, конструкции газовые можно будовать. Что? Санапрацоўка, это вот это. Дезодоратор выкарыстоўвае пясок, каб ачысціць паветра ад забруджання. Расходуе воду, выдаляя вуглекислый газ с паветра. Это вот это, так? Ну, давай улепим. Давай хайру. Але мне здаецца, што вот это чырвонае, это нешта... Да што, новы нейкі ресурс трэба будзе? А хутаравік, гэта просто жыхар хутара Руді. Ну, таксама мне блага. Гэта гульня не тых, хто ж зрабіў Don't Starve, стыль падобны. А я не памятаю, Don't Starve. Магчыма. Напэўна, гэта яны і ёсць. Напэўна, не магу сказаць. А можа і не. Ну тут шарышчы ёсць. Рудзявік, месяц стрымаў Рудзі. Ну вось так, пагналі. Што там па галасах? Дык я гляжу, вы там нешта Witchfire не халеры і не перамагае пакуль.
Новую машину. Новая машина для доследования треба. Типу недоследовательная станция, доследшая, а нека інша. Окей. Бля, ну з газами тут реально розбиратися треба. Там 50 мільярдів нейких тих самих побудов, що там з газом можна робити. І перенос, і занос, і повітрос нейкі. А нахрена я вот гэта заробил, я не могу зразуметь. Да ты пока очистить вот эту дирку? Нафига я это заробил? Ну вот это. Кап что? Кап тут поветра... Перегонять от поветра отсюда сюда? Там суперкомпуктер. Суперкомпуктер это справа добрая. Треба з гэтым газом нешта заробить. Тут там вода. Можна пробити сюди, напевно, так? Хто сказав, не перемагає? Ну-ка, покеш. Ну, там сьогодні ніхто не бачить нічого. Бачу. На Анкестер Легасі так само вунь закидують. Я. Залетів. З ноги у чат. Так, яшчэ раз для тых, хто толькі зайшоў, ідзе пробны, значыцца, стрым на YouTube адначасова з твічом. Так што майце на ўвазе. Мэбля ёсць. Ну это мы глядзелі. Ну магнаты нешта там. Ну Анкестер Легасі, бачыш, як прасоўваюць. У мяне рудзенькі скончыліся. Ну вось. Усё. Цяпер табе застаецца толькі спадзявацца, што цябе хто-небудзь яшчэ падтрымае. Так, гэта мы, значыцца, гэта робіць, гэта даследуе. Гэта там швэндаецца. Ну, тыпу, а ці ёсць сэнс проста ўзяць і ўсё капаць? Ну, хай капаюць. Просто чаму бы і не? Ёсць. Типу, просто, що там яшчэ одна, это самое. Так само вуглекіслы газ просто. Зайшоў на пробныя. Ну, цудоўна. Алекс Молчанов. Вітаем. Ну, просто калі гэта нехта ж... я бачу нікі у агульным у мяне тут чаце толькі з сабачкай, праз сабачку, таму ваш нік можа адрознівацца. Бачу, як он пішецца у Ютубе. О, мистер Лорд, дзень добры, як там машина? А я не паехаў. Я ўсё памятаю, я яшчэ не ездзіў. Я набраў этому на СТА, а ён не можа. Ні сёння, ні заўтра, у чацвер поеду. Але сёння на краму поеду. Пасля, дарэчы, пасля стрыма магу заляцець, калі дажджа не будзе. Так што трымаю руку на пульсе. Гэта ж матэрыялы для будаўніцтва. Да какое будаўніцтва, калі будаўніцтва? Звалілася? Бля, памрэш там зараз. Не? Што трэба рабіць? Залетай с дождем. Добро. Это, а ты думаешь, я так просто за пакс Хистория агитирую? Ну, я агитирую, конечно же. Зараз не завжди зрозуміло, з ким дід розмовляє. Ну так. Так давайте Witchfire, а потім на пакс Хисторію. Я думаю, може зробити як-небудь тады, калі будуть так ісці стрими. Може экран типу поменшить і чат, умовно там моя голова, а знизу чат ідзе. Але экран треба поменшать. Ну що чат так само буде перекривати. Хоча може не так страшно. І ці треба гэты чат там на відео. Я просто не думаю, що чат на відео гэта прям абавязковая патрэбная функція. Та я як толькі рабіў стрымы, пачаў рабіць стрымы, я нешта глядзеў, такі думаю, ну, типу, напэўна, так, напэўна, трэба рабіць, а потым не ведаю. Так, ну што, ідзі. Куды яна пайшла? Яна вось пайшла туды, дзе паветра зусім няма. А, не, ёсць, крыху там можа дыхнуць.
Так, что да, мы уже вырашили, что ён не п'е таблетки, тому ён размаўляе сам собой. Ау, нормальная тема. А YouTube придумал, каб не паліцца. Не трэба яшчэ хто фігню, якую небяспечную напіша. Ну... Толькі што... Паветра зусім няма, колькі не ўдыхай, усё дарма. Это правда. О, там аж нешта супер нейкае паветра. А чаго тут нейкае бліскучае ўсё такое? Это што? Супер вода, ці што гэта? Так. Иди копай тады. Что ты там стал? Ляпи! То шо мы як это самое? Ей-богу. Так, громорназик закидывая на Witchfire. Алену пацук закидывая на Witchfire. Это пошла пропомповочка Witchfire. А тебе все мало. Ему мне? Неправда, я не такие. Короче, мне зараз так вот прям незручно за тым новым, но я буду наладжваць по крысе, тому ж кажу, що чат у мяне, я бачу яго, але ён мне перакрывае паўманіторы. Раней да OBS адразу быў прыкручаны Twitch, ну, напрамую, і ўсё адразу OBS была інфармацыя, і хто што куды закидывае, і варушняк, і чат, і ўсё это было асобна. Так, адсутнічае даследчая станцыя, суперкамплюктор. І, значит, даследчыкаў няма таксама. Значит, так, есть склад. Або яшчэ маленькие станция для сублимации. О, ребята, кто хочет посублимировать, можно посублимировать. Я подтягну вожа, правда, он походу не магнат. Я не шляхта нават. Такі дарослы, а ўсё субліміруеш. Кислородны... Павялічвае хуткасць перапрацоўкі забруджанай зямлі у забруджаны кісларод. Цудоўна. Адно гаўно ў іншае. Вельмі карысна. Ралев з гледачамі залятае. Ралев, вітаем у нашай бандзе. Вітаю, рэйдары. Усім здароў, шчасця, здароўя. Дабрабыту! Рейдеры, кидайте рудинки на Witchfire Колоск. Лекса, вітаю. Ралев яшчэ раз здароў. Так, усім, хто прыйшоў, паведамляю, што ў мяне сёння пробны стрым у тым сэнсе, што ён адначасова праз сервіс ідзе і на YouTube. І вось, майце на увазе. Просто каб ведалі, што такое можа быць. Прагрэс дайшоў і да нас. Вячеславович, вітаю. Ой. Гомзик не отчепится, кажа, дайте на Witchfire. С посылку, а с посылкой тут у меня нема, спасылка ёсць толькі ёсць у Твиттере и у Телеграм, калі можете выглядаць. Так, Гомзик, давай без этих своих самых. Так, Ралев подкинул 5. Ну. За факторы. Гляди, ты же накидывают. Так, дед Максим еще не то натиснул. Так, у меня не знал, тут все поломалось. Все, сядим и глядим. Я все сказал. Что вы мне все наробили? Я ж теперь ничего не бачу. У меня поломался весь это самый. Так, дед Максим,
Не так наголосаваў. Вярніце деду Максиму грошы, ён не нумару. Гумзік хвалюецца. Зараз вярну. Ой. Маладыя. З кампулюктарамі не ведаюць, куды націскаць. Качка сышла, ты труп прыйшоў. Ну так. А дзе там? Так, Ралев. Машинский. А, уже вернула, напэўна. А, вернула. Гляджу, что у мяне знікла. Клац карцэпалами сваімі нешта наклацкалі, ну. Ну, карацінечна там уже накидали трошечки. Так, ну что, я там збіраю. Давайте поглядим, что из этого выходит. И что? Это просто мы подняли это самый углекислый газ наверх. И все. Типу, новое место заполняется углекислым газом. Я правильно разумею? Ну, тогда копай вниз. Так, давайте лестницы. Вот так вот. Можно же, правильно? И мы тогда поднимем кислород снизу. Вот самое цікавое мне пока что это с кислородом гуляться. Это от стваральников Painkiller? Witchfire? Не. Это Painkiller стваральники робили? Witchfire? Я ничто я забылся. Может быть. Каратей. Завтра будем гулять. Не, завтра, до речі, гулять не будем. У чацвер, напевно, будем тогда гулять. Забайтили деда. Правда, ймовірність повернуться 5К імкнеться до нуля. Так. Зараз нас зробить, у нас зараз повітря пойде наверх, і все, і будемо жити щасливо тут. А, треба, напевно, так, а то він ж не вилізе. А, вилізе і так. Ну і все, зараз у нас повітря з'явиться, нормально. Так, что там, правда, ймовірно, середа день качать гульню. И то, правда, треба ж спампувати і ще поспеть. У Руді картинка розсипеться від гэтай Witchfire з таким бітрейтом. А ми зробимо тоді, ну так, з бітрейтом посипеться. Ну, 3К могу поставить. 3,5. Поглядим. Так, это стваральники Painkiller. Ну, як студи, ну, називається інакш. People Can Fly. Здається. Не? Яна називалася. Ці яна називається. Нарешті за нормальну гульню голосують. Бачиш, Оркович, а то ти все скардився, що це саме. Що ми тут не гуляємо некі дивні гульні. Будуть з тобі і Witch, і Fire, і все це саме. Якость 360 або 144. Так справа ж... Ой, якость. Ну, Full HD. А у чим в основному ви глядите стріми? На комп'ютере, у телефоні. Це ж важно. Тому що, якби я зараз виводжу Full HD, але я можу ж виводити і просто HD. Тоді, може, не так сипатися буде. 3 стваральники сійшли з People Can Fly і створили новую. Ай, гомзі, ай, у сраку. Я від гэтых... От ветеранаў нейкай абасранай студыі стварылі яшчэ одну абасраную студыю. Ну, мне это не датычна People Can Fly. Я ўжо стаміўся ад гэтай гісторыі. Тут на тыдзень кожны ветэран стварыў новую кантору. Так што... Але тут вядома, што калі, конечно, зрабілі добра, тады добра. Так. Зараз у меня есть выбор якасці. Ага. Але Witchfire круты. Ну, все можа быць. Я ў гэта веру, потому что тое, што я бачу, мне падабаецца. Ну, па трэйлерах, там, па відэа. Не, сёння есть выбор якасці. Это сёння. Бывае, што не бывае гэтага выбору. Все так.
Вера уже кричить уже, кажется. Давай, Witchfire. Так, что у нас далее? Кислород трохи подкинул. Так. Значит, это каже, что треба будовать кого? Комплюктор? Бля, это что такое? Это вот где-то у меня не? Не, это новое. Некая майстерня. Почему? Почему не убирается? Тен у меня не есть, я не могу разуметь. Что не так, напомню, на работе, что? Давай, кисень, кому? Все нормально у всех. А я продаю, что пакс история на апошнім месцы и вылетаю худшей за усё. А, треба ж посунуть. Что у меня там это посунулись. Ну, пакуль что пакс история сапраўды нешта. Ад шпунь чпынілася. Это не яно? А, ну то не буду. Нічога, до 17 жніўня час ёсць. Тут еще назбірае рудзінак 50 мільярдаў і ўсё. Ну все, пагуляем в Witchfire, накаплю крыху рудзіны за гэты час і наступным за пак з гісторыю тупім. Ну вось бачиш як. Так. Что мы там далей робім? Доследственная станция. Дык адзіна суперкамп'ютер гэты. Во, бач, суперкамп'ютер. Ну. Станцыі ў меню будаўніцтва. Ну у мяне няма. Мне его трэба вывучыць, значит. Ну, погнали вучыць яго. Дык дастаткова хоць штосьці кінуць на пак за гісторыю, не? Не хоць штосьці. І трэба быць, каб было... Ну, яна на апошнім месцы. Калі мы будзем наступны у нас стрым па Witchfire, то яна вылятае. Это так працуе. Может, зараз, может, за стрим 250 набярэцца, я закину, калі трэба, каб не вылецела. Не. Скам-машына працуе наступным чынам, што як толькі перамагае адна гульня са спіса, самая слабая са спіса адразу вылятае. І на яе месца залятае зомбі-армія. Гульні ж павінны неяк адну змяняць. Не толькі, калі не галасуюць. Так што... Такая вось гісторыя. Давайте глядзець, дзе гэты суперкамплюктер. Дэкор. Комплюктеры. Ну, чамусь дзіўна, що але суперкамп'ютер, ён не у этом самом, не ў камп'ютерах. Вложукна. Так, чую, крадуць. Аглікс краў у чаго? У Oxygen Not Included. Намагаюцца выратаваць Oxygen, это самы пакс гісторыю. Скам-машына сапраўды. Чаму сапраўды скам-машыны? Гэта ж зроблена для спаборніцтва, каб быў дух і энергія. Мне здаецца, што не здесь. Не? Энергія нейкая. Донат на рудзінкі. Пагнали. Ха-ха! Доставайте свае гаманцы. Это не тое. Развіццё калоніі. Но. Пагнали. Знайшоў. Все, будзе суперкамп'ютер цяпер вучыць. Мне душна ад гэтага Oxygen. Мне, калі шчыра, таксама душнавата ад яе. Занадта мала месца, занадта ўсё неяк шмат усяго, нейкія правады, нейкі кіслароды, неяк так усё. Крышачку не мой фармат. Я люблю больше широту, каб ось, як факторыя, каб цэлая планета, і можна было те самае будаваць заводы, караблі і самалёты. Ну, тады, калі раптам вылеціць, то будзем з новымі рудзінкамі нанова цягнуць. Ну, так, такі варыянт ёсць. Нічога, збяром рудзінкі і прапіхнём. Пачалося, нармальна ўсё, гуляем, не дурыце галаву. Значит, зараз яны вывучыць камплюктер, супер. Давайте, значит, по колонии распаўсюджваюцца міклобы. Что мне з гэтым зрабіць трэба?
Это типу лоровая рэч, правильно? Мне нам нахрен не цікаве. Хай лежать. Значит, умывальники. Их ще вивчити треба, чи ні? Медицина. А, не ёсть. То давайте їх куди-небудь уліпимо. А, можна ж, напевно, побудувати щось типу... А, ну, типу, можемо сюди ж поставити, так? Умивальник. Влезе? А яно як? Зачистить самі? Ці мені треба позначати? Уже спать уже пошли. Будем разбираться. Кислороду не доклали, вось и душная. Ну, все насамрэч, такое может быть. Вывучаць суперкомплюктор, поставить на яго суперстым и больше не будуць працаваць. А недзе по воде плыве вялікая яхта, это самое, Габена. Вялікая такая, ну, джмуки нават есть. Сахаджук. Есть некий Сахаджук. Так, ну треба туди ще, напевно, пробратися, правильно? А тут кислород нашменькать. А куди дівається углекислий газ, я не розумію, по гэтай логіці гэтай гульні. Ну, типу, ми умовно адкрылі вось гэта радовішча. Яно было, ну, типу, сюди крыху углекислага. А, ну сюди, може, крыху яно перасунулася. Ён нідзе яшчэ распаўсюдзіўся. Дык а куды яшчэ ніжэй? У тым сэнсе, што ён і так ужо, здаецца, ужо захапіў усе ніжнія паверхі. Нешта, мне здаецца, нешта мяне падманваюць недзе ў нейкім моманце. Я гэта адчуваю. Вот это уже лор пойдзе, 100%. Вось тут такая. Так, таму і трэба капаць. Все зразумеў. Дык ёсць жа DLC Spaced Out, дзе шмат стэроідаў можна засвойваць. Это ўсё... это самое. Ад д'ябла. Так, значит, што я хацеў зарабіць? Гэта... глядзіце, яны адразу расчысцілі. Нормально. Зараз будзе это самае. А лепей, каб яны самі заскоквалі, ці ўсё ж таки паставіць драбіну. Ну, типу, хто тут аптымізатор, хто мне скажа, па часе гэта ёсць сэнс? Ну, типу, яны хутчэй будуць заскокваць наверх. Каб яму было куды сысці. Лепей, каб яно стаяла каля туалета. Типу, каля табзіка, каб яны адразу. Ага. Ну, в прынцыпе, лагічна. Можем табзик туда поставить. А можно пересунуть. Не, он подключенный, да. А его треба подлучать, умывальник. Так, ободва кірунки. Он... Так. Станция, вода. Потрабавання. А вода як по трубах? Ці мы у чым? У кишенях яны носяць воду туды? DLC гэта ад лукавага, ад 100%. Драбіны хутчэй, окей. Можна і дзверы туды наваліць і атрымаць пакой. Дзверы? Табзік і брудныя рукі, крыніца мікробаў. Ага. Бутылькамі. Складана. Дык можна тады, можа, табзік туды падняць. Ну, типу, каб побач былі. Давайте табзік туды падняць. Чакайце. Так, матэрыял, схема, паручэнні. Разобрать? Давайте разберем. А табзік туды поставим. А где он? О. Может так? Нормально так. Он так обвалится.
Ну так тады поставлю. А я яшчэ один табзик поставлю і ўсё. А, ну сапраўды можа ж было так. Ну хрен з ім ужо. Так, цяпер правады цягнем. Ось так, правильно. Пайшоў геймплей, табзик ставим. Ну а чаго не, серыч таксама трэба недзе. Ну. Табзику не трэба правады? А чаму я вось гэты падлучаў? Ці я яго не падлучаў? А, гэта просто праводка ішла. Ёкарны бабай. Што я нарабіў? Ці это не так? Всё, зразумеў. Ты глядзі як. Якія малайчына. Так, все, цяпер і руки мыць ёсць. Сапраўдна беларусы не сераць. Во. Пайшлі цікавыя заўвагі. А как я вітаю? А, рэпліканта даюць? Дзе? Это? Так што мне цяпер трэба яшчэ один ложак ставіць? Беларусы терпяць. А, ну справядліва. Ну, в сябе ходзяць. Это новый чэбзик? Не? Так а где новый чэбзик? Так вы... А, выбрать его? Тут? Схема. Мать моя, жанчына на улице ветер, моцна трымаць капелюшы. Такое ёсць, это правда. Да нема тут некага новага чалавека, что ты меня падманваеш? Есть некие навыки, доследования, описание колонии. Схему. Бервяно и нарколептик. Нам такие трэба? Не. Бервяно не можа выконваць даручэнні катэгорыі даследуе. Трипофоб. Не можа рыць. Такой нормальный дядька Ники. Друкуем человека. Так, теперь будуем хатку. Так, а где тут про хатки? А, во, ложек. Ой, бля. Ой. Короче, кажется, на двор я говно. Это факт. Это правда. Шпион? Капелюши только англосаксы носят. И вельми это самое. И метросексуалы. И люди, кому за 50. Кто обирая шлях быть счастливым. Так, давайте наверх копать. Это значит так. Во. Як я придумал? Классно. Вообще. Ніхто так до мяне не робил. А у нас солнце. Ну ты так пораўнаў. Бабруйску так само кажуть добре. У меня новогрудку доволі хреновая. Ты можешь націснуць на будынак і ў клетцы капіравання ён адразу будзе. Правая самая кнопка сярод левых ніжніх. Самый правый сярод левых ніжніх, ребята, записываем. Так. Так, правая самая кнопка сярод. А во. Окей. У сына сёння апошняя лінейка ў 4 класе. Обалдеть. Ну, віншуем тебе, конечно, что ты протрымаўся до этого часу. Так, усё, мы ўсё накопали.
У нас цяпер мільярд паветра. Цяпер можем капаць уніз, каб сыходзіла гэта самае. Паліны хітренькія такія зрабілі, паўсюль вада. По факце ўсё растлумачу. Надвор'е шэпча. Спацець не паспявае ветрам сушыць. Ну, вот цудоўна. Вось моя жонка заўсёды кажа, што гэта самае добрае надвор'е для працы. Я лічу, што гэта самае надвор'е добрае для того, каб сядзець дома. Госмана ратуй. Это дзе, хто? Это ён? А чаго ратаваць? А што з ім не так? Окей. I'm understand. Адразу не understand, а потым як understand. Вось так зробім. Давай, Гоцман. Гоцман. Это з наших нехта, з наших людей. Еще минимум 5 застаецца. Что пропустил нечто? Линейка 4 класс. В 4 классе. Ну так, еще есть. О, бедненький Госман. Вонючий обосраны лег спать недзе на горы. Полный мочевой пузырь, недосып. Занадто... это еще свете, деды. Паскуды малые. Погляди на их. Кабзда яму, що він помре? А чому? Типу, дезморал буде, чи що? Що не так? Ну, зараз доробіть і все, раніця прийде. Все буде добре, ребята. Пошкодуй человека на что всю школу трываць. Вось я сышоў са школы у 10 класе. І вось да чаго гэта мяне давяло. Ну. Ад голаду можа, калі не паспее. А чаму ад голаду? Больная... О, спина болит человеку. А кто-нибудь хоча яму збегаць дапамагчы? Ты 50, ці што? Мокрые ноги. Это писюны? Школа гэта рудымент. А что там в этой школе, там уже не научить ничему? Только это самое рассказывать про героичное минулое и ходить на мероприемства. Все, давай, бяжи ты по своих справах, не? Что адбываецца? Чаму нікуды не ідзе? А як яго куды-небудзь выправіць, я ж не разумею. А чаму нікуды не ідзе? Скажи, о, правильно, нафиг эту школу буду гульнявым стримером. Вось. Все? Что не зразумела, карацей. Наглосаксы? Наглосакски? Это мы осуджаем, коли что. Усіх англосаксов мы осуджаем. Так. Что у нас далей? Карацей, Госман, нешта, я так и не зразумею, чому он там тусуется. Может, что насикано тут, и тут такая, и он, типа, не может пройти, и что? Англосаски, это нечто из вашей аниме уже нечто. Давайте мы побудуем лесвицу прям отсюль. Бля, да что это такое? Так, классно, классно. Мерзотно, протягивай. Справа пімпачка ўнізе сярпом, паглядзі, што яна робіць. Пімпачка с сярпом. Собрать. Это что такое? Это рослины? Погнали. Хай працуюць. Гэта яшчэ. А пісюны хто будзе? Сікі збіраць хто будзе?
З мокрымі нагамі ўсе там цяпер. Все па гройсмановскіх сіках побегали. Что, холодно? Это что за номер такі? Потому что ноги мокрые. Будем согласовывать, что закидывать. Як ты Valiant Hearts або Dishonored. Так, Valiant Hearts не працуе ў Steam. Уже спрабавалі. Я спрабаваў яго спампаваць, я яго набыў, спампаваў, і ён не запускаецца ў Steam. Я не ведаю чаму. Машинскі казаў, што яго таксама нейкія прыколы з этой гульнёй былі. Так што, напэўна, яе чапаць не будзем. Dishonored. Вы, я думаю, можете дадаць. Вы мяне ўвогуле не пытайце. Сікі холодныя, спачатку цёплыя. Памятаеце кіно дурныя яшчэ больш дурныя. Ну вось. Там яны грэліся сікамі. Правда, недолго. Так, пимпочка с щеткой слева от серпа. Ну-ка. Ага, вытерти можно. Ну-ка, погнали. Так, вытираем сики. Так, на что там? Пытаешься на что закинуть? Ну, вот, пак з гісторыі ўжо не вылятае, калі што. Пак з гісторыі гэта гульня на один стрым? Что там за гульня такая? Делескам машины. Так, что, ну все позбирали ці не? Мне здаецца, ну не все позбирали. Якога? А чому на не все збираюць? Типу, няма куды пакласці, ці што? Что, ну все занятыя? Такі ж 4 гультаі. Что адбываецца? Даследаванне. Все. Мы даследовали суперкомплюктер. Мы можем суперкомплюктер теперь побудовать. И ракету можем поставить. Телескоп. Нахрен тут телескоп. Так, суперкомплюктер. Треба сказать, куды класти. Хитрые які. Мы вось тут поставим суперкомплюктер. Ну, напевно, проводи треба суперкомплюктеру. Ага. Так, я чекаю до релізу Cheap Car Repair, каб на яе закидывать. Нормально. Cheap Car... Это что? А что это за свежачок такие про Car Repair? Так, а что? Пак з гісторыі это браузерная. Я кожны ранок на выходных п'ю каву і гуляю. Я зразумеў. Чекайте. Так, я знал тут такая. Такс. Зараджаем. Так, что там у нас, до речі, это самое, YouTube? Працуе, не адваліўся? Гляди ты, працуе. Ну. Так, я зараз, ребятки, я там проверяюся. Ну, не веду, мне показывает, что на Ютубе YouTube глядзіць один чалавек. Ну, цудоўна. Я лічу, что гэта перамога. Ну, нічога. Пакрысе будзе ўсё добра. Дзед інтэрнэтамі разжыўся? Не, я там з сервісамі скарыстаўся, і з іх дапамогай яны, тыпу, на YouTube закидываюць таксама. Ну, тыпу, праз іх серверы. Крацей, там свая тэма. Так, что там? Гэта не тае, што нядаўна раздавалі ў Steam. Дарэчы, я таксама нейкую бачу, што раздавалі там пра машыны, пра ремонт. Прабача, просто забыў закрыць вокладку, зараз будзе 0. Можаш закрываць, нічого страшна. Гэта ж час на гэта ўсё трэба. Калі там год нічога, 2 гады нічога не адбываецца, было бы дзіўна, каб там ніхто сядзеў.
Трэба рэгулярнасць, каб усё працавала. Было цікава паглядзець Foxhole, а потым, як выйдзе Anvil Empires, пабудаваць свой незалежны хутар. Ёсць сімулятар пабудовы незалежнага хутара? Та ты шо? Anvil Empires? Я нас запишу. Я пагляжу, що за яны. Foxhole. Гэта мы потым паглядзім, што за яны. Свой незалежны хутар — гэта максімальны экстрэмізм. Нешта зусім дрэнны канект на тэлефоне ў парку. Ну, магчыма. У мяне, здаецца, чашкі ўсё працуе. Пакеты з пакетамі даходзяць, так што стрымы трымаюцца. Все нормально. Полыняру не прывыкаць перакладаць з ангельскай. Я вообще на хаду, на бягу магу перакласці з любой мовы. Адкрый навы. Ёпта, я не то, я чат схаваў, пачакайце. Вайна, я гульню просто, я там у ютубе сядзеў. Так, ну што? Пачакай, нам ж трэба, мы ж хацелі даследаваць нешта, я ж ставіў даследаваць. Гэтыя перараблялкі газа, правильно? У кісларод. Это што? Не, гэта не тое. Чакай, дзе ты казаў? Дзе я забуўся, дзе яны? Як называецца? Снап. Некі там снап. Не зразумеў. Снап. Санапрацоўка. Вось яно. Все, окей. Так, што ты паказаць? Навыкі. Это тут? Недостатковая выпрацоўка кісларода. Во, ёпта. Знайшоў. Вонючка ёсць. Нормально. Значит, у яго палепшаны... будаўніцтва, так? Пераноска. Типу, гэта і абіраць, карацей. Як мне казалі, абірай тое, што з сардэчкам, і паляпшаеш, што з сардэчкам. Будаўніцтва, хай будуе. Я не моц. А што гэта? Не хапае навыка паглыбленае даследаванне. Даследаванне, каб карыстацца суперка. То бок, мала даследаваць стварэнне суперкамп'ютара, трэба яшчэ даследаваць, як карыстацца гэтым суперкамп'ютарам. Табе трэба навуковец. Пачынаецца. У нас тут зараз камп'ютарам можа карыстацца любы. Пачынае навуконец. Навуковец. Так, значит... Дык а мне дзе яго ўзяць, этого навукоўца? Это па навыках трэба неяк? Гриль? Это ў скиллах? Ну ідзе скиллы. Это вот гэта глядзець трэба. Не, так, будаўніцтва, капальня тэхніка. Навука 0. Блять, ніводнага. Усе дурныя, як пробкі. Ясна. Як мы яшчэ выжылі, незразумела. Як мы яшчэ гэта пабудавалі тое, што ёсць. З такімі інтэлектуаламі. Полявое даследаванне ў дрэве справа. Это вось гэта. Во. Так у мяне просто што няма ні ў каго пунктаў. Будуць пункты, тады зробім, правильно? Правильно. Вось так адбываецца, што ўсіх разумных чэры паелі, а дурні жывуць сабе.
Ну, все так и есть. Так и есть. Так, что у нас недостатково? Значит, выпрацовка кислорода. Знову у нас диффузер. А, у нас 2 диффузеры. Что не так? Максимальный тиск газу. А тиск газу так само треба нечто з ним робити. Что, треба новые дірки копать? Євген, ти хоч чоловічого росту? В сенсі. Що за питання такі? Ты что? Рост? 88, напевно. Ну, 188. Не так. Так. Что ты знаешь человечего? А что это такое? Что у нас за люди не человечего росту? Это какие не человечие? Ці это ёсць не человечие. Я вам кажу, это заговор циклопов. Вы про что? Циклопов баскетболисту. А что я пропустил? Машинист, а у тебя які кажи? Покажи. Ну, доставай. Циклопову баскетболісту. Хобіт 174. Да нормальний рост, що ти причепився. Кислород норм, просто ти виробляєш менш, чим яны дихаюць, але гэты алерт не ўлічвае прыродны кислород. Паладін усвядоміў, што ён хобіц. Трэба хутка змяняць профу з паладіна на... што? На дагера. На твічы праходзіць набор у зборную по баскетболе. О. Я б футбол бы лепш погуляў бы. Так, ну что у нас далей? Что мы хотели рабіць? Копать. Копай! Можем прокопать далей туды кислород. Але навошта? Давайте лепш копать унизей. О, ёсць план. Прокопать вось так униз, а потым вось так, і яно сыдзе вось так униз. Машнинский 193, Лепу 184, Ралев 192, Максим, Дед Максим 190. Ага. Ты хочешь сказать, это... Что ты? Давайте мы еще будем чарапы мерать. Нормально. Норм план? Норм. Погнали. Копаем. Значит, соберем, что правильно. Лесвицы. Где дробины мои? Ніжэй узроўня. Так. Потом выкапываем вот тут такую ни хрена себе здоровенную. Ну там не помруць. Могуць і памерці, так? Не стримеры, а силки. Не, ну я ще швага, я я худы. Просто что можно быть 190 там 80, а может быть 190 и 120. Что же розные речи. Ну так же ж не бывае. По тэорыі верагоднасці разброс павінен быць вакол сярэдняга еўрапейскага росту 175. Ну вось, я 120. Ну ж выдумляеш ты 120. Нават 125 зараз, але набраў на хачапуры. Што? Ты 125 кілаграм? Ты гонишь. Працоўны вес 100. У стрымеры ніжэй не бяруць. Так, яны зараз памруць, мне здаецца. А чаму вулікійскі газ уверх пайшоў? А, таму што мы там надыхалі. Тып таго? А што гэта? А, так гэта кісларод. О, нормально. А, эпізадычны спартсмен, усё, я зразумеў. Так, зараз запустим кислородикуса. Миллиметры ты не то и меряешь. Зараз карацей будзе план капкан. Я вам крычу. Зараз в эту пастку трапіцца ўвесь вуглекіслы газе, які існуе.
Нешта даволі павольна неяк перасоўваецца. Можа трэба, а ёсць же, напэўна, нейкія там балоны з кіслародам, нешта такое ж. 100% ёсць. Значит так, это мы накопали. Цяпер ёсць, я так и думаў. Цяпер план наступны, значит. Копаем. Копаем. Ще ніжэй трэба. Значит, так. Вот такую. Ёсць, але ў цябе але у вас навукоўца няма. Я кажу, я вам прынёс кіслародныя балоны, але вам ім не дам. Таму што у вас навукоўцаў няма. А мне там набздзеў у тунэлі. Показываю, насунуў. А ў тунэлі, канешне, так рабіць не па-сяброўску, не па-таварышскі. Мы зараз план капкан. Не, так мне здаецца, так і павінна спрацаваць, не? Мы павінна ўсё туды апусціцца ўніз. Мы зробім вялікую такую ёмістасць, не? Па логіцы гэтай гульні. План добры. І пасля гэтага, правильно разумееш, што трэба на ўзроўні вось дзе вада, дзе вось так, дзе газ, вось так прасвідраваць дзірку. І ён па логіцы павінен так пацекчы сюды, правильно? А можна і туды яшчэ. Зараз тут з'явіцца кісларод. О, можна па хуткай, пакуль там ёсць кісларод. А это что? Это типа... Я не пробью? Муатулину, а то я могу заблыться. Окей, доставайте. Зараз будем... так, почекай, тут, напевно, треба лесвицу робить. Без драбины мы тут не разберемся. Ось копать мне цікаво. Все астатняе не цікаво, копать цікаво. Так, значит, тады гэта... Блядь, куды ўсе пайшлі? Памёр нехта? Не? Там па гуку было, нехто памёр нібы. Значит, так. І тут кап коннект быў, і ўсё. Потому что зараз на пакуль яно там это самое, оно там увесь кислород оттуль выйдзе. Трэба капатыча, там цвёрды матэрыял. Ну так, там я бачу нешта показывае, што хрен прокопаемся. Але вышыню один ты ж зробіш. Ну не вышыню трэба не на 1, а на 2 квадраты, правильно ж? Калі капае хутар, успамінаеш, каго? Капатыча? Дзед, а як там вызначаецца, хто вылятае, калі дзве гульні аднолькавую колькасць галасоў маюць? О, это складана, таму што такога у нас амаль што не бывае. Ну, я не памятаю, каб у нас было. Все равно нехта там нейкі перакос куды-небудзь ды закіне. Я не ведаю, калі шчыра. Як бы вызначалі. А то вам скажи, што ні адна не вылеціць, дык вы будете адмыслова так рабіць. Я вас ведаю. Хітрынькія. Один? А як вышыню один зрабіць? Яны ж не капаюць на 1 квадрат. Так, погнали. У нас тут нашмат больш цікавыя падзеі, чым там наверсе. Нам трэба выкапаць вялікі дзірка.
А чаго яны не дыхаюць, чо ён так аж наверх папілаваў? А, ці ён па справах? А, ён можа серыць пабег. Что, але вышыню один? Я что? Я не зразумеў. Пра што вы мне... Один? А, один гэта нумар... Всё, адчапіцеся. Я нічого не зразумеў. Я ж кажу, у мяне ў чаце зараз ніяк раней. Я это самае. Я крыху па-іншаму цяпер бачу. Таму крыху блытаюся. Так, ну што яны там капаюць? О, пагнали. Так, цяпер мы копаем туды. Давайте копать туды. Значит, давайте так. Бля, там складана, так? Вельмі цвёрдая. І що, не прокопае? Ці будзе доўга просто копать? Магматычная порода. Ну так, яны просто доўга копаюць. Нормально. Ну, неяк яно дзіўна растусавалася, тыпу, а куды падзяваўся? Ён ж павінен быў вуглекіслы газ неяк спаўсці ці ўніз, ці што, ён просто неяк, ну, ці то растварыўся. В прынцыпе... хрен з ім, хай капаюць. Так... Потым можна драбіну уляпіць. Напрыклад. Так. А, не, вот это не трэба капаць, даже вода яшчэ будзе. Хрен ведае, як яно тут. Вода гэта будзе распаўсюджвацца. Всё пазатоплівае. Ён павольна спаўзае. Ну, не вельмі павольна. Не, я не пра тое, што просто калі я сюды дакапаўся, яго тут было болей. Ён быў знізу. А зараз ён неяк... Незразумела, нібы яго ў гэтай агуламу тут зрабілася менш. Ну, што там? З рэсурсаў... Як у дурных фантикаў. Зараз будзем глядзець, што мы тут наробім. Дык можа і ваду трэба было спусціць тады адразу. А можа не пакуль не чапаць ваду гэту. Кіслароду ціск большы, таму вуглякіслага сціскаецца. Там нейкія расліны знізу, можа яны перарабляюць углекіслату ў кісларод? Можа быць. Нейкія тут ёсць. Ну-ка. Тут можа быць нават шырэй трэба зарабіць, каб... Ну і паглядзім, што з гэтага ўсяго выйдзе. Всё, цяпер можна адсюль цікаць, рабяты. Магчыма, ён быў з невялікім ціскам, а кішэні кісларода з высокім. Ну, магчыма, я тут з ціскам яшчэ не моцна разабраўся. Ну, з газам яны, канешне, тут прям узяліся, дык узяліся. Ну і ўсё, нібы яно павінна прям усё...
Ну, па логіцы ён павінен спаўсці, пачаць спаўзаць сюды, і кісларод пачаць неяк выціскаць наверх, правильно? Па логіцы. А яшчэ і тэмпература ёсць. Ну во. Зараз справа ўсё ўлева перапаўзе. Ну, вось і ўсё, хай перапаўзае. Мне просто галоўна, каб яшчэ вось гэты кісларод, каб ён, ну, нікуды ён дзенецца. Ну, наверх жа павінен пайсці, правильно? Так. Що у нас? Давайте будем пакрысе тады далей глядзець, што мы тут. Што мы тут? Мы павінны былі, напэўна, некі Так, скидывать... скидывать навыки ёсць. О! Можем зараз навукоўца зарабіць. Ну-ка. Што мне там? Спадзяюся, з электрычнасцю ўсё окей. А зараз скажеш, що для того, каб скинуть навыки, трэба таксама навуковец. Ну, що ми тут маємо? Нечто я бы не сказал, что она там прям... Нечто некуды супер паузе. Ну, добре. Час. Треба час. Так, ну-ка. Давайте кого-нибудь... вот, Госмана. А, не призначать. Ну, наприклад, призначив Госмана. А, ось так. Ага, він заліз. И у тебя есть вентиляция, и есть помпу и кислород. Знизу вверх ты поспомповать его? Все? Нешта показывает лоу-ботари, напевно. А мэта тут нейкая ёсць? Ну, а как? Напэўна, ёсць. Еду. Выратавацца. Здабыць увесь кісларод, які ёсць. Так, давайте цяпер. У нас ёсць Госман. Значит, мы з яго робім вось гэта, правильно? Даследаванне. Всё. І он цяпер нібы вучоны, мачоны. Правильно? Ну... А, уже спать все пошли. Ракеты будовать все будем. Дык за электрычнасцю, так? Некие проблемы. Няма энергии, а лишь есть генераторы. Пустые. А, 0 энергии у батарейках. Новые батареи стало. А что, это поломались? А навошта мне новые, калі гэты не наполняются? Почакай. Ты это самое, не гони воду. Не что там это, не спять. А, это шмега это прилетела, дурында. Новые больше у объеме? Нет, так тут же пытание ці зараджаліся, ну, в принципе. Треба поглядеть. Одразу серить, усе серить. Но... Ну так, може треба просто третю ще батарею поставити. Додатковую. І є батарея Джумба. А, батарея Джумба губляє менш зараду.
Тут же Акакій знову вирішив одобрати голоси. Глядите, решил напаскудить. Давайте маленечку все ж таки покуль поставим сюда. Distribute 1000 кг of oxygen using нечто там. Досягнення далі. Так може вже мало ось гэтага одного. Злыдня якая. Ха-ха-ха. А как ён такі? Ты що, знову яшчэ одного чалавека можна ўзяць? Нет, пачакайце яшчэ одного чалавека. Мы з гэтымі-то гультаямі не ведаем, як справіцца. А как як сапраўдны анархіст пиздзецца супраць усіх. Можна пабудаваць генератор на вуглі, каб не бегалі чэліксы. Генератор на... Ну-ка. Ну, пэўна, вывучаць трэба, так? Бездналіт ёсць. А во, вуголь ёсць. Бачу, зверху. Гразь. А на гразі яны не хочуць папрацаваць? Гразь. Вуголь. Фанополіс выкинули, вось і атрымайце. Это яго барацьба. А чаму яны ўсе лазяць туды? Адчапіся, не трэба нічога пераназначаць, а то ён увесь час туды залятае, тыпу, давай я яшчэ зноў абнаўлюся. Ну, придурочны. Чому туди полез? Госман... не, Госман працуе. Так а хто туди полез? Дык сапраўдны анархіст бы пізіў галасы ў кандыдата-пераможцы. Анархія, матка, парадку. Я вам спіжу. Хто там сядзіць? Там же ніхто сядзіць. Ну, один. А чому туди полез? Вы мне можете сказать? Паладін, я зараз тільки зауважив, ти що, змінив это самий форму надпису свого ніку? Чи ні? Чи мені здається? Та, ну, значить, у гэтым чаце неяк по-іншому, все по-старому. Шрифт, напевно, у мяне просто змяніўся, мяне крыху тут по-іншому все читаецца, напевно, тому по-іншому успрымаецца. Кандыдат-пераможца под моим протекторатом. Угу. І нават на ютубе з гэтым нікам. Ну, на ютубе там усё роўна піша тое, што не нік, а тое, што пасля это самое, пасля сабачкі. Сабачкі, слімак, як он там правильно, па-нашанску. Так, што я хацеў? Дык а чому туды сеў і сядзіць там адзін? Як яго выгнаць адтуль? Не, аўтаремонт не. Адключыць будзе збудаванне. Вылазь адтуль. А, так там нікога нема. А хто гэта тады? А чые это вочы? Нейкая дзіўная гісторыя. На дзень дурня змяніліся шрифты на твічы, мы у цябе засталіся. Ну, можа быць, усё можа быць. У мяне не дзень дурня, у мяне жыццё дурня. Таму у мяне магло ўсё застацца. Так, давайте глядзець, што там за генератары на вуглях. Это электрычнасць. На вугалі трэба энергія, дадзе глядзець. Ну, вось ёсць, ну, вось вугальны генератор. Пагналі. Напэўна, там будзе рабіць ванішча якой ці што. Давайте, ребятки, пакуль мы з вами тады будзем здабываць адразу вугаль.
Ось так. Хай працуюць. Што там у нас унізе? Глядзіце, крыху нібы перацякае. Але тут як бы нібы не змяняецца колькасць. А, хаця яно тут крыху з'явілася. Напэўна, яно неяк ўсё ж такі неяк перацякае. Ну, неяк дзіўна. Крыху мяне здзіўляе мясцовая фізіка. Я, конечно, не фізік. Але ўсё ж такі яно, напэўна, крыху па-іншаму павінна перацякаць. Ай, на вас яшчэ у скам-машыне кінеце. Все будет нормально, чего ты переживаешь. І там кінем, паўсюль кінем. Ну, все будзе. Змяняецца лесвіца, над вадаёмам была ўся чырвоная запоўнена. Нет, яно нібы вось і тут дагэтуль было чырвонае. Вось гэта толькі што з'явілася. Але тут яно нібы дзе быў той уры... Так, вось гэта змянілася. Гэта я пагаджаюся. Тут усё было чырвона, это факт. Але вось тут была мяжа. А яно нібы далей не пайшло, але нібы з'явілася тутака крыху. Неяк нібы не адпавядае крышачку. Тыпу, вельмі шмат сышло, а тут усяго толькі вось тут. Магчыма, яно перацякае, проста адлюстроўваецца некарэктна. Ну, можа быць. Так, што ў нас тут далей было? А, вугальная гэта шмандэніна. Ну, яно робяць пакуль. Стала больш прасторы для кісларода, які сціснуў вугля кіслага. Ну, все, мы зразумелі, яшчэ ёсць ціск. Яго мы пакуль не ўлічваем. Мы вось такія. Такія вось мы. Он так не дастане ўсё. А, ён адтуль пойдзе. Не пойдзе. О, бля, гэта хто такія? За нейкі ядок. І што з ім рабіць? Мне здаецца, ён есть ресурсы. Ну, ён не такое ўжо добрае. Некуды падзяваўся. Забіць пакуль не аджэрся. Дык а як забіваць-то? Задачу трэба было даць капаць? Ці што? Дезінфекцыя падмесці. А, атакаваць. Во, была атакаваць. Ну так. Так, тут нейкае зноў давайте прыбярэм. Так, выцерце. Так, здаецца, ўсё. Можам будаваць generationables. Энергія. Не? Не, яшчэ не вывучыла. А, не до конца. Вечар прыйшоў. Так, уже 16:01. Чаго вы маўчыце? Дзень добры пану стрымеру. Тесты мультиструменінгу. Yes, пан Вітя. Так і ёсць. Мужчына вонючка мае імя? Так і імя вонючка. А, не, я не клічуць, напэўна, вонючка. Нет, імя вонючка. Это не я, калі што называў яго. Хэтхампер, вітай, бо толькі прыйшоў. Здаров, здаров. Понятная гульня. Все з гэтай гульнёй зразумела. Так, ну што, у нас сёння быў, значыцца, пробны стрым адразу Twitch, YouTube. Здаецца, ўсё працуе, таму што, ну, там пра сервіс. Паняцця не маю, наколькі гэты сервіс трывал, насамрэч. Тыпу, колькі это ўсё, наколькі добры будзе ўсё там далей працаваць. Ну, пакуль што працуе, здаецца. Ніякіх збояў не адбываецца. Ніхто не хоча быць вонючкай. Вядома, што ніхто не хоча быць, а ён вонючка. Ну што, рабяты? А вось і ўсё. Вы пакуль галасуйце, таму што я зараз буду адключаць.
вам гэтае галасаванне. І будзе вам скам-машына. Я вас усіх ведаю. Вам толькі скам-машыну падавай. Вось углік наш сябар. Зараз павыцягваем з вас рудзінкі. Так, мне трэба што? Мне трэба паглядзець, зараз будзе, хто там што нададаваў, навыдаляў, таму што без, я ж кажу, новы чатик, і мяне тут крыху ўсё набздземдзена. Фу, кажа на вас. Глядзі ты. Машнінскі нешта нарабіў дзялоў. Фу на вас 3 разы. Усіх ведаю, усе галасы. Усіх ведаю, усе галасы сабе запісаў. Усё запісаў. Так, Two Hours Ago. Дарэчы, нешта тут шмат сёння нашмантуніліся. Так. Все, Андрей, апошні. Я... ну, с хедхампером разом. Потому что я отключаю... Все, стоп голосование. Отключаю голосование, как вы мне тут не гатасамилися. Все, голосование отключил. Так что зараз, когда вы нечто проголосуете, то оно никуда не то самое. Так, хедхампер что отбирал голосы опошние. Вот что есть, то, что хедхампер одобрал. Так, ну что, мне теперь не к вас усіх... Дайте мне тут хвилиночку, мне треба вас усіх яшчэ не куспіс загнать, все, что вы тут мне на это самое нарабили. Ну. А кто вас просил? Ёпта, это вы сегодня так нарабили? Так мне сёння дадало і адбіранне галасоў. Адбіранне галасоў адразу заўсёды ішло. А сёння гуль не дадавалі? І не скасоўвалі ніхто? Адабраць галасы. Адбіранне галасоў, яно лічыцца. Ля, людцы, вы сёння нарабілі, дык нарабілі, я вам скажу. Збираем усі, конечно, лічыцца. Сам просил. Не голосовали кепска, голосовали снова не тое. Все нормально, ребята. Все, запускаем другую... О, это значит, вы сегодня нечто наголосовали. Что вы за люди такие? Хейспиннер. Значит, отдаем копи input. Вот. Где-нибудь у центра вы сюда запинтуливаем. Ой. Так, это не та мола. Скам. Машина. Обов'язково. Натискаем Add Inputs. Ептач. Ну, вы нарабили сегодня мне делов, конечно. 49 инпутов. Кто это нарабил? Я зараз перепроверю. Это докладно сегодня столько было. Ну так. Ну 49 это разом со скам-машиной. Хрена вы сегодня наголосовали. Молодцы. Что я могу сказать? Так, это чат. И только одна 5К. Рулетка больше за Ралифу. О. Трэба, каб памер сектаров быў прапорцыянальны колькасці балаў. Не думаю, что так трэба. Не, напэўна. Напэўна, не так не трэба. Так, значит, колькі у нас 49 инпутов, это значит 5. Значит, будет. Правильно? 1, 2, 3. Короче, 5. 5 разов будем вертать. Так трэба, бо хтосьці галасуе по 250, а хтосьці по 5К. Так, але ж і вы ж яму ж вернецца 250, а вам вернецца 5К. Ну, гэта ж розныя рэчы. Мне сектор Машнінскага на барабане падабаецца. Добра, давайте крутить. Адварот, давайте крутить, карацей. Все зразумела.
Хто там першы будзе? Вообще, конечно, шчыльнасць касмічная. Ральф Тысёнца вяртаецца. Давайте адразу Ральф Тысёнца якую-небудзь. За што-небудзь. Так, Машнінскі, Гумзік. Дзе ён там быў? Дзе ён там быў? Во. Ральф 5000, вось. Reject. Па што было забіваць Witchfire? Ну, вось так вырашылі, бачыце. Могуць людзі. Хаваем. Так, другі. Сектор скам ёсць, не хвалюйцеся. Машнінскі 1000, глядзіце. Все ж таки нагаласаваў. Магніт спрацаваў. Ляснутыя людзі. 1000, ну можем адабраць галасы, это не прынцыпова. Так, Reject. Так, яшчэ 3. Першае на канале непадставное галасаванне. Ха-ха-ха, тутэйшаму. Тутэйшы 500. Іншую. Так, тутэйшы, мне здаецца, он ж нешта там на пачатку нешта нагаласаваў. Недзе быў. Тутэйшы 500. Reject. Ой, куды яно знікла? Блять. А дзе hide input? Знік ці не знік ён? Во. Один. Трэба знікнуць, каб знік один. Правильно? Я не натисну, так что один приберем. Так, засталося 2. Правильно? Правильно. Хоть не кинули. И то и добро. Грамарназик Тысёнца. Одразу приховаем. Грамарназик Тысёнца. Где он там? Ось яна. Reject. Скам машина. Что я ніколі не натискав? Заўсёды натискав hide input. А чому не змянился? Ну зараз я натисну, а до этого не натискав? Ну ничего страшного. Даруйте старому. Наступный раз буду больше уважливо глядеть. Все, апошнее. Знову Машнинский. Все. А все, ребята, а все, поздно. А вы больше ничего не докажете никому. Отобрать голосы. Не. А у нас же это самое. Отобрать голосы, это же так само 1000, правильно? Я уже забыл. Что вы хотите от скаму? Все нормально, ребята. Так и треба. Вы ничего не разумеете. Кратей доброго. Давайте какую-нибудь одну из этих. Все. Натискал ён с камер. Ну, мне здавалося, я натискал. Ну, хрен з ним. Это не так насамрэч прынцыпова. Улічваючы колькасць і імавернасці, вы моцна так само тут не крычыце. Так, что тут доказывать, и так все зразумела. Рыб справядлівасць. Рыб раўнапраўе. Так, добра, ўсё тады астатняе глядзіце. Я націскаю Complete All. Complete All. Каб у вас не было гэтых самых, што я камусьці штосьці потым вяртаю. Уціхара. Як вы думаеце? Так, ну што, сябры? Кіну мяне амаль на 10к. Ну не выдумляй. Тебе ніхто не кідаў. Все, сябры, дзякую вялікі усім злодзею, што 2 разы павярну. Дзякую за стрым, іншую з першым чэсным галасаваннем. Ну вось, бачыце, Машнінскі рэзка у палёце змяніў боты, пераабуўся чалавек. Ужо кажа самае чэснае галасаванне на свеце. Так, ну што, дзякую вялікі усім за то, што завіталі. Дзякую усім тым, хто галасаваў. Дзякую тым, хто пісаў чатик. Дзякую вялікі спонсорам на Patreon за вашу падтрымку. Дзякуючы ёй гэта ўсё і магчыма. Што, не забываем, на Рудзі выйшла нядаўна агляд на Рэйнімал. Можна паглядзець. На ягоным хутары выйшла відэа ў нядзелю. Таксама можна паглядзець.
І што мы зараз... трэба ж паглядзець гэтых. Як іх? Хто там, што там зараз стрыміць, правильно? Можа, мы да каго рэйдам сходзім. Я ўжо не пішу і не галасую, але... Арэгана ўжо нават не галасавала, а на Арэгана, што ўсё роўно бочкі ўжо кацілі. Я за 250 на такое здольны, ты шо? Так, Багема стрыміць. Ну, пайшлі да Багемы. А што рабіць? Пайшлі да Багем. Багема гуляе, канешне, не супер вясёлы Sims, нейкі там гэты, які выйшаў, новы чарговы, нейкі крынжовы, як заўсёды, вядома. Ось, але можна зайсці паглядзець. Ну, это, конечно, для аматараў. Всё. Evil Dive ёсць. Я такого не ведаю, у меня такого нема. Чекайте, а дзе? Я націснуў? А куды? Дзе? Я ж націснуў Right Now. Ідзе? Во, Right Now. Во. І он, здаецца, не прымае рэйды. О, нейкі чалавек. Не прымаю, это пазіцыя прынцыповая ў яго. Ну, добра. Так, дык так. Все, усім яшчэ раз вялікі дзякуй. Заўтра, хутчэй за ўсё, не будзе стрымоў. Заўтра зноў там это... Серада, дзень, калі ў мяне жонка працуе ў інтэрнэтах, і у мяне няма ніякага доступу. А вось у чацвер ужо будзем гуляць у што, а не ў што. Таму што Witchfire не перамог. Не атрымаў свае 30к, дзякуючы камусьці. Все, усім вялікі дзякуй і да хуткіх сустрэч у чацвер 14:00. Прыходзьце, буду ўсіх чакаць.